слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – трон сэрца. У музеях часта можна сустрэць арыгінальныя ці ўзноўленыя троны вялікіх кіраўнікоў. Нядаўна я ехаў па вуліцы свайго горада і поруч цырульні убачыў звараны з металу трон, як у вядомым серыяле «Гульня прастолаў». Вы, напэўна, чулі пра крэсла прэзідэнта, бачылі месцы службоўцаў і задумаліся пра крэсла пастара. Людзі атрымліваюць адукацыю, паднімаюцца па ўсходах кар'еры, імкнуцца заняць месца вышэй, не кожны знаходзіць сваё запаветнае крэсла. Біблія фармуе ў нас іншы светапогляд, а менавіта сапраўдны трон не ў будынку і не на паверсе, а ў нашым сэрцы. Наша сэрца можна параўнаць з рухавіком унутранага згарання. У ім шмат конскіх сілаў. Аўтар вез месца, віскочуць шыны. У гэтым крэсле сядзіць кіроўца. У большасці выпадкаў Адам. Ён кіруе нашымі жаданнямі. З іх усе мы вытканы. Яны злучаны ці з грэшнасцю чалавека, ці мілатой Бога. Пра гэта наш урывак. Да рымлянаў, 5 раздзел з 15 па 21 вершы. Але дар, ласка, не гэткі як грэх, бо калі праз грэх аднаго памерлі многія, шмат большая ласка Божая, і дар ласкі праз аднаго чалавека, Ісуса Хрыста, памножыцца для многіх. І дар не такі, як тое, што праз аднаго, які зграшыў, бо суд праз аднаго на асуджэнне, а дар ласкі на апраўданне ад многіх грахоў. Бо калі праз грэх аднаго смерць валадарыла праз аднаго, шмат больш тыя, якія атрымалі багацце ласкі і дар праведнасці, будуць валадарыць у жыцці праз аднаго Ісуса Хрыста. Таму, як праз грэх аднаго усім людзям асуджэнне, гэтак праз праведнасць аднаго усім людзям апраўданне на жыццё. Бо як праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія зрабіліся грэшнымі, так і праз паслухмянасць аднаго многія зробяцца праведнымі. А закон прыйшоў пасля, каб памножыць грэх. А калі памножыўся грэх, тым больш удалось ласкі. Каб як грэх валадарыў у смерці, гэтак і ласка валадарыла праз праведнасць на жыццё вечнае праз Ісуса Хрыста, Господа нашага. Сябры, вы што-небудзь зразумелі? Давайце спрасцім урывак да аднаго выказвання. Вось яно. Адзін учынак можа змяніць усё. Як грахоўнае, так і праведнае дзеянне маюць сілу. Гэта як падмурак у будаўніцтве дома. Не так даўно інвестары набылі старажытны будынак евангельскай Кухцінскай царквы. Ён з'яўляецца гісторыка-культурнай каштоўнасцю. Ідзе падрыхтоўка да рэканструкцыі. Адзін з этапаў – ацэнка падмурка. Яго вышыня 2,7 метраў. Складаецца з велізарных камянёў. Бачыў фота. Гэта штосьці неверагоднае. Што сказалі эксперты? Можна займацца рэканструкцыяй. Адам таксама заклаў падмурак. Адзін учынак непаслушэнства Адама адбіўся на ўсім чалавецтве. Адно непаслушэнства – мы прыгадваем Адама. Адно забойства мы прыгадваем Каіна. Адзін погляд жонку Лота. Адно рашэнне Йона. Што ўплывае на нас? Словы бацькоў, рашэнне сябра, гутарка з начальнікам, несправядлівасць. Хлусня падрывае давер, нявернасць руйнуе сем'і, безадказнасць заносіць людзей у чорныя спісы розуму. Мы сустракаемся з дрэннымі адбіткамі жыцця што ні крок. Плявок у ліфце, драпіна на аўтамабілі, сіняк на твары, адзнака ў залікоўцы, прысуд у судзе. Усё гэта эвалюцыя смерці Адама.
Адзін з аўтараў пісаў: «Навакольны свет – гэта вялікія могілкі. Бог папярэджваў першага чалавека: смерцю памрэш». Вядома, Адам не разбіраўся ў моўных канструкцыях кнігі быцця, але сэнс зразумелы. Не сумнявайся, гэта здарыцца. Усё гэта адбылося. Разам з Адамам нам перадаліся смерць фізычная, смерць духоўная, смерць вечная. Ісус жа прынёс надзею. З ім вакол нас шмат добрага. Нядаўна наша сям'я прымала госця. Вырашылі з ім наведаць вёску. Сонейка, птушкі спяваюць, рэчка, шпацыруем. Я ў сонечных акулярах. Наш госць вырашыў іх прымерыць. Шкло устойлівае да ультрафіялету і блікаў. Прымерыў і ведаеце, што сказаў? Як усё выглядае рамантычна. Акуляры святога пісання дапамагаюць нам таксама па-іншаму глядзець на навакольны свет. У Бібліі мы бачым вобраз Божага Сына. Яго словы і ўчынкі адбіліся на ўсім чалавецтве. Павел на вагі змяшчае злачынства Адама і дарунак Хрыста. Ён выкарыстоўвае супрацьлегласці, каб паказаць глыбіню грэшнасці і вяршыню літасці. Павел звяртае ўвагу на сілу грэху і магутнасць ласкі. Першае абцяжарвае, другое вызваляе. Прыгадваю звычайны будны дзень. Я прыехаў на грамадскім транспарце на свой прыпынак. Стаяў і ніяк не мог вырашыць, у які бок сёння ісці на працу. У сваіх хістаннях выпадкова пхнуў немаладую жанчыну. Адразу папрасіў прабачэння. Яна павярнулася, усміхнулася. Яе стаўленне да мяне было напісана на твары. Гэта стала натхненнем на цэлы дзень. Памятаеце, як Евангелие апісвае здраду Пятра? Ён пабаяўся сказаць, што ён вучань Хрыста. На абвінавачванне адказаў: «Няхай Божае пракляцце прыйдзе ў маё жыццё, калі я ведаю гэтага чалавека». Так паказаў сябе грахоўны Адам. Але потым Пётр сустрэўся поглядам з Ісусам. Мы ўяўляем сабе дакор настаўніка, але, магчыма, гэта была усмешка Господа. Христос – прыклад самаахвярнасці. Ён прыклад таго, як трэба ўпускаць у сваё жыццё іншых людзей. Нядаўна мне напісаў адзін чалавек. Пазнаёміліся мы з ім у 2018. Малады, крэатыўны, ён шмат дапамагаў з некаторымі праектамі. Пару разоў быў у яго дома. Сёе-тое забіраў, сёе-тое прывозіў. Піша: «Я сабраў тэлескоп. Прыязджайце з дачкой паглядзець на зоркі». Я вельмі здзівіўся такой прапанове. Трэба павучыцца ў яго пераадольваць асабісты і царкоўны эгаізм. Перачытваю словы Паўла. Грэх Адама прывёў да смерці, суду, прысуду, але для апостала галоўная тэма не Адам і яго грэх, а Христос і яго крыж. На жаль, не ўсе гэта разумеюць. Неяк у мяне адбылася сустрэча з маладым чалавекам. Ён прыйшоў да нас у царкву. І ён сказаў: «У мяне з Богам сацыяльны кантракт. Ён клапоціцца, я веру, служу. Філасофія Йова «Бог даў, Бог узяў» мне аніяк не падыходзіць». Ласка Ісуса Хрыста распаўсюджваецца на наша сэрца. Ён дае жыццё, збаўленне, апраўданне. Бог мае з намі справу, прыходзіць у наша жыццё, запрашае за свой стол. І гэта не крошкі, пра якія марыў Лазар у прытчы Ісуса. Гэта тое, што атрымаў блудны сын. Абутак на ногі, пярсцёнак на руку, найлепшыя шаты, свята і абдымкі. Чаму Павел у прачытаным раздзеле тройчы і выкарыстоўвае словы, якія паказваюць, што Божая мілата пераліваецца праз край? А калі памножыўся грэх, піша ён, тым больш удосталь ласкі. Каб як грэх валадарыў у смерці, гэтак і ласка валадарыла праз праведнасць на жыццё вечнае, праз Ісуса Хрыста Господа нашага. Духоўны парадокс. Атрымліваецца, чым горш, тым лепш. Раней валадарыў грэх за Адама, а зараз запанавала Божая ласка, дзякуючы Ісусу. Павел прымушае нас запытацца: мы ў Адаме ці мы ў Хрысце? У нашай кватэры вісяць сямейныя фотаздымкі. Бацькі, дзядулі, бабулі, прадзядулі і прабабулі.
лёгка распавесці гасцям гісторыі сваёй сям'і. Яны дапамагаюць і нам самім памятаць, хто мы і адкуль. На сцяне майго сардэчнага дома можа вісець фота Адама ці Хрыста. Значыць, на троне майго сэрца валадарыць ці чалавечы грэх, ці Божая ласка. Надышоў час задаць пытанне для кожнага. Хто і што на троне майго сэрца? Вижу Бога каждый день, лишь глаза открою рано утром. Он в небесной синеве, пробужденной на заре, сиянием чудным. Всюду ты, бесконечный Бог-творец, бесконечный Бог-отец, в своем слове неизменный. Ты, обитающий в сердцах, на земле, как в небесах, будь благословен. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. Вижу Бога каждый день. Он в прощальном крике журавлином манит душу за собой в край далекий неземной, летящим клином. Всюду ты, бесконечный Бог-творец, бесконечный Бог-отец, в своем слове неизменный. Ты, обитающий в сердцах, на земле, как в небесах, будь благословен. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Вижу Бога каждый день, на пути моем, ведущем в небо. В сердце духом ты живешь, песни те, что ты